Сегодня у Гомеле проведут районные субботники. Основные работы разгорнутся на 4 объектах. У Чыгуначным районе пропонуется добраупорядковать каскад озер. Администрация Советского района запрашает навести парадок у сквера имя Шаўчэнкі. У Новобелецким и Центральным районах запросят отповедно на посадку дрэў у скверы Крышталь и наведение парадку у скверы по улице Белецкага. Як чакаецца сёння, у Гомеле адбудуцца 6 і мітынг. У сувязі з гэтым управленне ўнутраных справ гомельскага аблвыканкама звяртаецца да ўсіх жыхароў рэгіёна з просьбай захоўваць парадак і не парушаць заканадаўства. Заклікі выйсці 25 сакавіка на вуліцы гарадоў для ўдзелу ў мітынгах у апошні час прагучалі практычна ва ўсіх буйных гарадах. Нагадаем, у Гомелі мясцовыя ўлады прапанавалі для арганізацыі мерапрыемства пляцоўку каля дома культуры Віпра. Правядзенне мітынгаў на іншых пляцоўках лічыцца несанкцыянаваным. У сувязі з чым вінаватыя могуць быць прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. У Гомелі прайшла сесія абласнога савета дэпутатаў. Галоўнае пытанне парадку дня – справаздача старшыні аблвыканкама аб сацыяльна-эканамічнай сітуацыі ў рэгіёне. Па словах Уладзіміра Дворніка, нягледзячы на эканамічныя праблемы, па выніках мінулага года па цэлым шэрагу пазіцый рэгіёну ў краіне сярод лідараў. Так, па рашэнні Рэспубліканскай канфедэрацыі прадпрымальніцтва, наша вобласць лепшая для вядзення бізнесу. Апрача таго, на Гомельшчыне самая малая сярод абласцей колькасць стратных прадпрыемстваў. Бадай, самая значная складанасць у эканоміцы рэгіёна звязаны з праблемамі двух буйных прадпрыемстваў – беларускага металургічнага і мазырскага нафтаперапрацоўчага заводаў. Разам з тым, за мінулы год на Гомельшчыне створана больш як 700 новых прадпрыемстваў, прыкладна чвэрць якіх у прамысловай сферы. У Гомелі прайшлі ўрачыстасці, прымеркаваныя да стагоддзя абласной газеты «Гомельская праўда». У 1917 годзе «Известія рабочых і салдацкіх депутатаў» менавіта пад такой назвай пачынала сваю гісторыю самая старая з дзеючых выданняў Украіны, удалая спроба расказаць людзям, што сапраўды робіцца ў горадзе і такім чынам дапамагчы сарыентавацца ў сітуацыі. З часам гэта стала правілам рэдакцыі – несці толькі праўдзівае слова. Нават дэвізу газеты адпаведны – «Для нас няма дробязяў, важна ўсё». Са святам калектыў «Гомельскай праўды» павіншаваў прэзідэнт Беларусі. Па папулярнасці і тыражы, ваша выданне – адно з лепшых у рэгіянальнай перыёдыцы. Стабільная аўдыторыя чытачоў – вельмі значны капітал, які вы імкнецеся захаваць і павялічыць сваім прафесійным майстэрствам, адзначыў Александр Лукашэнка. У Гомельскай абласной бібліятэцы адбылося трэцяе пасяджэнне навуковага кафе. На гэты раз прадстаўнікі навукі і грамадскасці абмеркавалі тэму карыснасці генна-мадыфікаванай прадукцыі. Бадай, адзінае станоўчае дасягненне ў гэтай сферы, якое ніхто не аспрэчвае – распрацоўка новых відаў лекавых прэпаратаў, якія рэальна выратоўваюць жыцці людзей. Вучоныя перакананы, менавіта генная інжынерыя дапаможа пазбавіць чалавецтва ад самых небяспечных хвароб, улічваючы рак. Але тое, што добра для медыцыны, не гарантуе карысці для іншых сфер. У прыватнасці ўжо вядомыя выпадкі, калі гены з мадыфікаваных сельскагаспадарчых культур перадаваліся пустазельным раслінам. Неадназначная сітуацыя сёння і з выкарыстаннем генна-мадыфікаванай харчовай прадукцыі. У некаторых краінах іх доля на рынку дасягае ўжо 80%, але вядомая і іншая лічба. Толькі 5% еўрапейцаў станоўча адносіцца да ГМ-прадуктаў. Сёння на плошчы Паўстання пройдзе кірмаш. На гандлёвых радах прапануюць прадукты харчавання, прамысловыя тавары, а таксама саджанцы разнастайных раслін. Апрача таго, маштабны кірмаш разгорнецца на тэрыторыях, прылеглых да цэнтральнага рынку. У мерапрыемстве прымуць удзел фермерскія гаспадаркі і арганізацыі аблспажыўсаюза, усяго каля 30 суб'ектаў гандлю. Сваю прадукцыю яны прадставяць на пляцоўцы перад цэнтральным уваходам у рынак. Тут па зніжаных цэнах можна будзе набыць хлебабулачныя, кандытарскія, каўбасныя вырабы, мясныя паўфабрыкаты, брыкаты, свініну і ялавічыну, а таксама плодаагароднінную прадукцыю, насенне, саджанцы і рассаду. Скідкі будуць дасягаць 30%. Кірмаш будзе працаваць 25 і 26 сакавіка з 9 до 17 гадзін. Сёння пройдзе акцыя «Гадзіна зямлі». Сёлета лозунг экалагічнага мерапрыемства «Мяняй сябе, а не планету». Самы просты спосаб далучыцца да акцыі – адключыць электраэнергію а палове 9 гадзіны вечара. Акрамя таго, на гадзіну пагасне падсветка адміністрацыйных будынкаў і гандлёвых цэнтраў. У мінулым годзе ў акцыі прынялі ўдзел 172 краіны.